Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Мы ўжо разважалі пра словы «вялікдзень» і «валачобнікі». Яны яднаюць у сабе ўласна хрысціянскі і старадаўні народна-каляндарны пачаткі. А сёння болей пра хрысціянскую тэрміналогію. Уважлівы чытач і наведнік беларускамоўных багаслужбаў пабачыць-пачуе ажно 4 адпаведныя дню словы. Уваскрасенне, уваскрэсенне, ускрасенне, а яшчэ і уваскрашэнне. Корань адзін – крэс. Ён той самы, што ў слове «крэсіва», «выкрасаць», «вагонь». Это значыць аднаўляць жыццё ва ўяўленні старажытных людзей. Але чаму па-рознаму гучаць гэтыя тэрміны? Ад дзеяслова «уваскрэснуць», «уваскрасаць» утвараюцца і ўваскрасенне, і ўваскрэсенне. Абодва варыянты націску ў беларускай мове магчымыя, як прыкладам у парах пасяджэння і паседжання, рушэння і рушання. Форма «уваскрасення» была пашыраная ў перакладзеных на беларускую богаслужбовых тэкстах усіх хрысціянскіх канфесіяў яшчэ да Другой усесветнай вайны. Яе ўжываюць беларускія грэка-каталікі. Яна замацаваная ў шматлікіх перакладах айца Александра Надсана. Трапар, тон 8, спявае Вольга Плячко. Жыццё наша і воскресенье, Господи, слава Табе. Александр Надсан раскрывае змест Вялікадня словамі «Уваскрасенне Господа Бога і збаўцы нашага Ісуса Хрыста». І пратэстанцкі святар і лексікограф Ян Пятроўскі ў сваім грэцка-беларускім слоўніку 1983 году перакладае старагрэцкае слова «анастасіс» як «уваскрасенне». Гэтую ж форму з націскам на трэці склад фіксуе носьбітка класычныя традыцыі беларускага мовазнаўства Валянтына Пашкевіч у вялікім ангельска-беларускім слоўніку. Спадарыня Валянтына вяла суботнюю школку пры праваслаўнай царкве святой Эўфрасіні Полацкай у Таронта. Беларусы, прадстаўнікі розных вызнанняў, могуць прыходзіць да супольнай рэлігійнай тэрміналогіі, калі дбаюць пра супольны беларускі інтарэс. Апошнім часам у Беларусі пашырылася іншая форма націску – уваскрэсенне. Яе замацаваў у 70-80-е гады вялікі акадэмічны тлумачальны слоўнік беларускай мовы. Трошкі нават дзіўна, бо акадэмічныя лексікографы адпрэчвалі аналагічны націскавы варыянт слова «паседжанне». Цяпер форма «уваскрэсення» асноўная ў практыцы беларускай рыма-каталіцкай царквы. Бачым яе ў энцыклапедычным слоўніку рэлігійнай лексікі беларускай мовы калектыву аўтараў на чале з ксяндзом магістрам Уладзіславам Завальнюком. Яе ж ужываюць у беларускіх перакладах богаслужбовых тэкстаў у беларускім экзархаце рускай праваслаўнай царквы. Але найбольш, калі так можна сказаць, уласна беларуская форма ускрасення. Рэч у тым, што прыстаўка «вас» альбо «вос» з паходжання старабаўгарская, царкоўна-славянская. Такіх царкоўна-славянізмаў шмат у высокім стылі расейскай мовы. «Восстаць» па-беларуску «паўстаць», «возжечь» – «запаліць», «восход» – «усход». Апошні прыклад паказвае, што ў нас такой прыстаўцы адпавядае «ус». Айцец Вінцэнт Гадлеўскі, адзін з тых святароў, што адстойвалі правы беларускай мовы ў рыма-каталіцкай царкве ў міжваенны час і які трагічна загінуў ад рук нацыстаў, назваў раздзел, перакладзенай ім «Святой Эвангеліі паводле Матэвуша» «Ускрасенне і апошнія дні Хрыста на зямлі». Менавіта такую форму ўжывае Янка Купала, праўда, зусім не ў багаслоўскіх тэкстах. Партызаны, партызаны, беларускія сыны, за няволю, за кайданы, рэшце гітлерцаў паганых, каб не ўскрэслі век яны. І калі да таго, у пачатку 20-го стагоддзя, нашыя айцы-заснавальнікі літаратурнай мовы звярталіся да высокастылёвай лексікі, яны падбіралі расейскім словам з царкоўна-славянскімі элементамі беларускія народныя. Вацлаў Ластоўскі у культавым расейска-крыўскім слоўніку дае для расейскіх «воскрешаць», «воскресіць»
каго у значэнні павяртаць да жыцця мёртвага. Беларускія формы ускрасаць, ускросны, скрасаць, скросны. Веснавое сонца зямлю ўскрасае. Ці ж ты ўжо, матухна, не скрэснеш? Але, увага, тут Ластоўскі размяжоўвае два розныя словы. Адна рэч, калі нехта скрасае сам, это значыць ажывае, а іншая рэч, калі яго нехта іншы ускрашае. Формы гэтыя, на жаль, у літаратурнай мове не прыжыліся. Магчыма і таму, што бытавала падобнае слова «ускрэсці», «ускрабаць», якое, паводле Івана Насовіча, азначала «сыходзіць, калі гоняць». Ускрабай, а то ў некруты возьмуць. Не паспеў ускрэсці. То слова «уваскрэснуць», «уваскрасіць» у сучаснай мове ўрэшце замацавалася з такой падвойнай прыстаўкай беларуска-царкоўна-славянскай. У гэтыя сакавіцкія велікодныя дні мы ўспамінаем і тых, хто змагаўся за нашу свабоду 150 гадоў таму, паўстанцаў Каліноўскага. Цыкль паўстанцкіх песень Сержук Сокалаў-Воюш пачынае з песні «Хвацкія малойцы». И жила надея, и лилася песня, и гучала рэха хлопцам у адказ. Калі лёс загінуць, справа уваскрэсне, справа уваскрэсне, як прыспее час. Справа ўваскрэсне. У згаданым слоўніку рэлігійнай лексікі пад рэдакцыяй Айца Завальнюка ёсць такое тлумачэнне панятку апошняга суду. Уваскрашэнне всіх людзей будзе імгненнае, падобнае як уваскрэсенне Збавіцеля Ісуса Хрыста. Я б усё ж выбраў больш беларускую форму «збаўцы». Але падаем мы гэтую цытату, каб падкрэсліць кантраст. Уваскрошаны, уваскрашэнне, значыць кагосьці ўваскрасілі, залежны стан. Уваскрослы, уваскрэсенне ці то ўваскрасенне, значыць Христос уваскрос, незалежны стан. З Вялікаднем. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг.